Добрый вечар, Арыгана. Добрый вечар усім. Хто завітвае адразу. Я сёння што буду рабіць? Сёння будзем працягваць Persona 3 Reload. У нас прыкладна 10 мы блізка к канцу гульні. Пытаннечка. Як мінімум мы блізка да канца, скажем так, таго, на што разлічваюць нашыя персанажы. Нашы персанажы разлічваюць, што ў наступную поўню яны перамягаюць 12-ю тень. Як новы комп сябе паводзіць? Пакуль што ўсё добра. Мяне забянтэжыла тое, што я да гэтага яшчэ вяртаюся. Зараз я распавяду, што які план, і потым вяртаюся да новага кампа. Наш план такі. Хутчэй за ўсё, адбудзецца праз 10 дзён, будзе поўня. Гэта той момант, калі ў гульні вылазяць босы, моцныя тені, якіх мы перамагаем. Кожны раз гэта крыху ўплывае на сусвет і змяняе неяк, скажем так, ситуацию. Так. Вось. Адзінае, што гэта тень, які 12-й вылезе праз 10 дзён, ён-то і будзе, можа, і па апошнім, але не ўпэўнены, што ва ўсёй гульне на гэтым скончыцца гульня. Нам трэба ў любым выпадку падрыхтавацца за тыя 10 дзён да гэтага босса. У нас ёсць, давайте паглядзім, што у нас па раскладзе. Я не бачу ніякіх там экзаменаў, нічога такога, мы толькі з адних выйшлі. І выходных таксама там няма. Нам патрэбна будзе выратаваць людзей з стартару. Хутчэй за ўсё будзем гэта максімальна рашыць, то бок мы як мага хутчэй гэта паспрабуем прайсці, паспрабуем іх выратаваць, там 2 чалавекі зараз захраслі, але трэба дачакацца прыкладна апошніх дзён перад самай поўняй. Калі выратуем іх, мы пойдзем на босса. Сёння у мяне трошачкі часу абмежавана, таму будзем глядзець, што будзем паспяваць. Вось. А наконт таго, як новы комп, усё добра, акрамя таго, што мяне бянтэжыць, як учора на пробным стрыме па Stardew Valley крыху распадаўся гук у пэўны момант. Я паглядзеў запіс, для мяне нічога, ніякіх праблем не было з гульнёй. Там літаральна нават не мой голас распадаўся, а распадаўся канкрэтна гук гульні самой. Я не ўпэўнены, у чым праблема, і хутчэй за ўсё у мяне не будзе ніякіх сігналаў таго, што гэта зараз адбываецца, напрыклад. З-за таго, што я не магу гэта прасачыць, я буду бліжэйшым часам, можа, пераглядаць стрымы і ўпэўнівацца, што ўсё ў парадку. Ёсць падазрэнне, што ёсць трохі статыка на паверхні корпуса самого кампа. Але я не ўпэўнены, што гэта праблема ў гэтым. Таму будзем назіраць яшчэ пакуль. Гэта быў толькі адзін выпадак, можа, гэта проста на гэтым і скончыцца. Яны усе персонажы будуць нам зараз хутчэй за ўсё нагадваць пра тое, што ў нас вельмі хуценька будзе апошні босс. Гэта і дагэтуль ужо яны пачалі нам гаварыць. Нешта жадаў зрабіць. Social link праверыць. Social link з... Дзе ён? Нават не social link, пачакайце-ка, статы. Акіхіка, што ў цябе? Мне падаецца, яго ўжо палепшыць нельга. Давайте просто поразмаўляем з ім. Так, выглядае, што нічога больш не атрымаем. Таму час пабавіць свой час з карамаром. That white fur is really nice.
Карамару дае магчымасць трошкі падвышаць адносіны з рандомнымі персонажамі, на які выпадзе, і нам патрэбна мець нейкую пэўную колькасць пунктаў адносін з гэтым персонажам, каб была магчымасць перайсці на новы ўзровень гэтых адносін. Вось, Карамару дае адразу шмат іх, і нам менш разоў спатрэбіцца ісці кудысьці з гэтым персонажам, напрыклад. Так, сёння нядзеля, трошечки паведамленняў. Харызма 100 з 10, так, харызма Карамару зашкальвае. Ён ачмурэнны. Наколькі, я ўсё параўноўваю бясконца. Мне есть чаму я параўноўваю гэтую гульню з пятай персонай, таму што гэта літаральна адна лінейка, і трэцяя персона зараз у сваім рэмастары яна вельмі шмат чаго взяла з пятай персоны, нават у стылістыцы. Але гэта дэталі. У пятай персоне вельмі харызматычны персонаж, гэта Маргана, гэта ён, гэта каточак. Вельмі круты персонаж, ён вельмі важны для гісторыі. Гэта твой, скажем так, амаль першы, так, гэта першы спадарожнік твой ва ўсёй гісторыі. І ён застаецца з вами до самага канца. 24 тысячи йен. Для нас гэта ўжо не такія вялікія грошы возьмем. Так як у нас есть магчымасць з аднім з персонажаў падвышаць адносіны толькі падчас нядзелі, пойдзем якраз да яе. Наш персонаж шапаголік. Там выдаюць унікальныя рэчы. У любы іншы момант немагчыма іх больш атрымаць. То бок просто вось адзіны момант, у вас няма грошай у нядзелю, канец. Вы больш не атрымаеце гэтага прадмета ніколі. Я гэта вывучыў, скажем так, непрыемным шляхам з пятай персоны, таму я вельмі асцярожны да гэтага. Так, дзесьці... А дзе новы прадмет? Я яго пропусціў, я так разумею. Я так разумею, што нехта іншы яго атрымаў, так? То бок не ўсе могуць карыстацца. Магія. Яшчэ магія. Дзіўна. Ну і халяра з ім. Баем час забыўся, як яе клічуць. Майя, вось, Майя. Гэта дзяўчына з ММО-РПГ гульні, у якой мы і пазнаёміліся з ёй. Просто адносіны з ёй падвысілі. Так, ці ёсць хтосьці, хто жадае пабавіць час? Кен, якія адносіны ў нас зараз з табой? Не толькі каб адносіны, а магчымасці, характарыстыкі. Так, яшчэ можна падмацоўваць дакладна. Гэта медбрат. Я не ўпэўнены. Усё яшчэ спрабуем даведацца. Так, мне нешта яшчэ раз перачытаць. Не выглядае, што гэта неяк дапаможа. Кен. Таксама невядома. Хутчэй за ўсё не. Тады Карамару застаецца. Пайшлі з Карамару. Але я лічу, што ўсё ж такі гэта нехта з нашай школы. Вось гэта Майя, яна нехта з нашай школы. У мяне ёсць меркаванне, што гэта настаўніца матэматыцы. Але не на 100% упэўнена. Яна пакрыху робіць рэферэнсы на персонажаў у школе, і яны іх, скажем так, першыя літаркі супадаюць. Яна гаворыць, напрыклад, містер І альбо місіс Т. Вось, мне падаецца, яна ўзгадывала на Тарыюме.
Listen. Так, я пропустил. Что там? Мне пытается, мне потрібна допомога інтэрнэту. Бо гэта нешта японскае. Усім свае прыкалдасы. Калі збіраюцца богі з усёй Японіі. Добра. Перад поўняй у нас засталося 8 дзён. І дні вельмі хутенька скончваюцца. Дзесьці на трэці-чацвёрты дзень перад поўняй я пайду ў Тартар. Такі план на сёння. Калі пашанцуе, то мы можам выратаваць 2 чалавекі, і калі вельмі пашанцуе сёння, на што я нават не спадзяюся, то мы можам адразу пайсці да боса. Але ў мяне трошкі абмежавана па часу, таму магчыма гэта не здарыцца. Потім просто падвышаем адносіны, пакуль што новых узроўняў не было, і нават сюжэт не прасунуўся ва ўсіх у гэтых персанажаў. Так. Папярэджваюць наконт поўні, гэта мы ведаем. Арамару не выглядае, што нечым дапаможа нам. Выбач, Арамару, але мы спрабуем эфектыўна выкарыстоўваць свой час. Блін, і тут таксама нічога няма. На другім паверсе, можа, нехта? О, Джунпэй, вітанкі. Манагу жадае пачытаць. Давай. Я нават прапушчу гэта. Ця мы... Нарэшце, можна і з Джунпэем час і пабавіць, бо мы неяк яго закідваем. Мы ўвогуле... Я толькі зараз зразумеў, блін. Гэта ж усё яшчэ ўвесь гэты час на працягу мы амаль месяц не ўзгадваем Чидорі, якая ўсё яшчэ знаходзіцца ў шпіталі. Мы узялі ў палон адну з... Ну як, амаль у палон адну з групоўкі Стрэга. Пра яе нават не ўзгадваюся цэлы месяц. Дзівосна. Чаму яна не ўзгадваецца, не зразумела. Main character's got thick seaweed eyebrows. Hey, what do you think of these old classics? Whoa! Dropping some wisdom. I hear you though. The best manga know exactly how to light a fire in your heart. Oh crap, gotta keep going. Bottom of the ninth. Бедный хлопец. Так. Я літаральна не разумею, якога хера гульня просто ўзяла і закінула гэта. Я разумею, што вельмі трагічны момант быў з Арагакі і ўсё такое, ён памёр, і трэба было сканцэнтравацца на ім. Але якога хрена? Трэба будзе яшчэ з ім час пабавіць, каб у яго характарыстыка новая адчынілася. Гэта ж не мае ніякага сэнсу, яна настолькі важны персанаж у гісторыі. Мы нават яе не ўзгадваем. Это не мае сэнсу ўвогуле зусім. Сіндром эмпатыі. Шмат хто атрымлівае яго. Окей. Нават Нострадамус прадказаў, што гэта адбудзецца. Гэта літаральна словы адной з дзяўчынак, так у школе пачулі. Бебе, вітаю. Давайте з її час побавимо. Угу, без проблем, не бувай. That means I can afford them with my allowance. We can go now. I don't really see anything that interests me. Я не зайшла зараз набити собі книги нові. Oh, wait.
Is this? Але нічого цікавого, на перший погляд, я нічого цікавого не зауважила. Але колекційне видання ніяке знайшла зараз. This is a collection of illustrations from the shoujo manga I read. It even has a set of new short stories inside. I never thought I'd find this in a used bookstore. And in the novel section, too. Maybe the shop owner saw the short stories label and made a mistake. It's got all 3 volumes, too. This is amazing. Each volume is 6,000 yen. So that means 18 тисяч єн набыць. Я не ведаю, ці шмат гэта ўвогуле для Японіі. Of course, all 3 volumes are great. Яна вельмі жадае іх набыць, але хутчэй за ўсё не будзе грошаў яе на гэта. It's like they really exist. My monthly allowance is Але на 5,000 месяц yen, ёй дазволена so толькі 5000 it's єн. not enough, even if I save my lunch money. Окей. But I'll get it, no matter what. I just need to wait until next month, or the month after, or I'll get them by the time I graduate. I need to hide this where no one will see it. Oh, please don't get bought by someone else. Да може просто набыть. У нас, блін, 400 тисяч єн. I really wish I had a bigger allowance, but I also don't want to make things hard for my mom. Hey, I saw that. You were looking at that waitress, weren't you? I'm sorry. Forgive me. I'll do anything you want. Anything. Then how about you buy me that bag I was talking about before? Or else I'm breaking up with you. I used to think that money couldn't buy happiness or friends. That is, until recently. Oh, don't worry. I was just talking to myself. Які дивні їх розмови. But I do sort Кому of тільки вчить understand гэтай how гульні. it feels. Так, так. А, That man has no confidence in himself. That's why he's so desperate to stay on the woman's good side. I think I can relate to that feeling. He just wants to be with her, no matter the cost. ну, для яе, як персонажа, гэта вялікі прагрэс. Яна не толькі з намі размаўляе, але яшчэ абмяркоўвае вельмі важныя для сябе рэчы. I can't help but feel Так like што яна расце як there's so персонаж на many працягу things in гульні this даволі world моцна. that I'll never have. Але зноў жа, яна вельмі дадатковы персонаж. Яна не абавязковая, вы можаце нават не бавіць ёй часу ўвогуле, калі няма жадання. Я, напрыклад, забіў на некаторых зусім самых пачатковых. Самая па самы пачатак гэта самая нецікавая персонаж з усіх, на мой погляд. Oh, it's you. Look. Так. Hey! Ікары. Жадаю паглядзець нейкі фільм і, магчыма, атрымае новую магчымасць. Yes! We're finally at the last episode. Я не памятаю, што мы з ёй глядзелі раней. Нейкія дэтэктывы альбо хорары. I mentioned before how it caught my attention, but I was afraid it might be too scary for me. А, так, яна жадала глядзець хорары і трошкі жудасна глядзець іх асабіста. Do you ever try watching things from genres you don't normally get into? I'm the same way. Isn't it easier to try something new when you have someone with you for the ride? It's also nice to be able to comment on it and see the other person's reaction. Watching this together made me realize how much I appreciated the main character. Like how she can't turn a blind eye to people in need and extends her hand to almost anyone. And of course the way she kept pressing forward no matter what happened. Яна зараз апісвае персонажа, які яна бачыла ў серыяле, але гэты персонаж ёй нагадвае яе самую. Яна вельмі бянтэжыцца, каб з усімі навокал яе ўсё было ў парадку. Чаму няма магчымасці пазычыць грошыкі той дзяўчынцы на кніжкі? Я бы аддаў, таму што літаральна, блин, у нас 400 тысяч єн, і там 16 тысяч єн ужо просто жарт. Там альбо колькі, 18. That might be a stretch. Я бы даў просто, ну, таму што она аддасць, калі зможа. Калі будзе магчымасць такая. It's not like I did anything to make her hate me.
We'd been friends for a long time, but one day out of the blue, she just said, "My mother told me I can't play with you anymore." It's because there were rumors floating around about my parents. I kinda get it now, looking back, but at the time... Зараз я перечитаю яшчэ раз дыялог з ёй. Дзяўчынка, якая яна распавядала калісьці дагэтуль, я ўжо не памятаю такога моманта, што была нейкая дзяўчынка, якая перастала з ёй размаўляць. Але нічога не здарылася. Насамрэч проста ёй бацькі той дзяўчынкі сказалі ёй, што яна больш не будзе выгрыбаць час. І гэта неяк звязана з гісторыяй яе бацькоў, у сэнсе, што яе бацькі, яе тата займаўся даследаваннямі ў кіріджа кампаніі. This show made me realize I'd like to be a little more like the main character. I want to be the kind of person who'd help anyone at any time. Someone who's kind and strong. It might be silly to say I look up to a fictional character, but there's no harm in following her example. At least that's what I think. Нова характеристика. Кошт яе магчымасцяў, які як это? Яе магчымасці лячэння, іх кошт зніжаецца до 25% ад арыгінальнай, то бок літаральна 1/4. The last episode's starting. Ну добра. Нам зараз такое пачынне трэба будзе, бо калі апошні босс будзе складаны, мы без гэтага ніяк. Каб я раней ведаў, што з ім можна ўвечары час бавіць, і гэта прыносіць рэальныя результаты, бо раней яны літаральна нічога не рабілі. Амаль на 100% упэўнены, гэта будзе Фарос. Зараз у цёмную гадзіну, пакуль мы спім. Гэта хто не ведае, што адбываецца. Мы зараз знаходзімся ў цёмнай гадзіне, і нам гэта час, які з'яўляюцца цені, гэта асноўны момант, калі мы змагаемся ў гульні. Але зараз цёмную гадзіну адбываецца кожны дзень. Большую частку часу ў гульні мы яе прапускаем, таму што мы проста спім у гэты момант. Фарос прыходзіць да нас час ад часу, гэта маленькі хлопчык, які невядома, што за ён. Ён гаворыць, што ён ведае, быццам бы у нас агульная памяць на дваіх, толькі ён памятае некаторыя часткі, якіх я не памятаю, яго гэта бянтэжыць. Мы пакрыху становімся сябрамі. Так, наступным тыдню будзе поўдня. Гэта будзе 12-е сутарэнне. І ты гатовая? Я не магу сказаць, ці час шоў павольна альбо пралятаў, але ў любым выпадку шмат чаго здарылася, не так ли? Ці не так? Як наконт таго, каб я прыйшоў цябе пабачыць пасля таго, як усё скончыцца? Але будь асцярожен. Асцярожная. Чаму мы яму давяраем? Я не ведаю. У нас падвышаюцца адносіны, то бок мы яго крыху больш разумеем, але я яму не давяраю асабіста. Ён прыйдзе, калі мы пераможам 12-го. Блін, ён жудасны. Ён мяне пужае, можа ўсё дрэнна скончыцца з ім. 3 персонажы, які ў гэтай гісторыі найбольш загадкавыя, таямнічыя, гэта галоўны герой, гісторыю якога да школы мы ўвогуле не ведаем, ён нічога пра гэта не гаворыць. Ёсць прадседатель, гісторыю якога нам таксама мы не ведаем нічога пра яго, акрамя таго, што ён прадседатель і, трошкі дзіўны. І вось гэты Фарос. 3 самыя таямнічыя персоны. Давайте дапаможам Міюка трэніраваць трошкі дзецюкоў. Я нам трэнірую, каб яны бегалі хутчэй. Coach and the boyfriend. Coach, we raced them all one-on-one, and 2 of us actually won. That means we tied the 6th graders. Can you believe it? They said they're gonna let us use the schoolyard now, and they want to be friends with us. Яны зараз дзецюкоў з больш старшага класа яны перамаглі ў забеге.
Ну як, перамаглі. Яны нараўне у выніку скончылі, але гэта моцна для розніцы там у 2 гады для I дзяцей. think we're pretty fast for fourth graders and told us we should play together sometime. Мікралегіон, так, яны. Наш маленечкі рэгіёнчык. Вітаю, Смок. Я таксама не меў даверу да хлопца, які распыляецца ў попелу адбрудзіць мой дыван. Мне ж яго чысціць, так? I never had a doubt. I know how hard you all worked. Wow, thanks. Big sis. You don't have to call me that if you don't want to. Auntie Yuko is fine. 1, 2, 3. Good luck with your boyfriend. Нас уже окреслили бойфрендом. They called you my boyfriend till the very end. Ну что, романсим ей? Давайте романсим. Oh, okay. Wait, huh? Hey, don't laugh. Joking like that is bad for my heart. You really got me. Saying something like that out of nowhere. You know what this feels like? Боксер. Ну, блин, нешта такой опції поки що у діалогу з боксером не було. Like the kids have left the nest. Now that it's suddenly so quiet, yeah, a little. Although it was pretty tough at the beginning. Teaching those kids how to race. It was pretty fun. They looked so happy every time they got faster. And it made me happy too. That feeling of wanting to help them just kept growing bigger and bigger. Мені вельми подобалося тренувати гэтых маленьких дзікоў. Бо яна больш дагэтуль даглядала, яна менеджер каманды па бегу, але ніколі іх не трэніравала. І вось зараз яна невялічкі свой праект завяла, якім яна займалася ў вольны час. Ці зарамансім мы сабаку, калі будзе магчымасць, будзем. Мы будзем рамансіць усіх, калі будзе магчымасць. Я не ўпэўнены, што гульня дазваляе. Можа, добра? Давай. Гуляем. Пусці ў прыемнае месца. Я нават не ведаю, дзе тут прыемнае месца ёсць. Мы не вартыя карамару. Так, так. Ён занадта добры хлопчык. Для нас. So you being here with me was really... Well, let's talk about that next time. We'll have plenty of time at the party. Shall we head home? Так, по часу у нас. Это у нас 6-й дзень. Угу, прыехалі рэчы. А, я яшчэ... Я глядзеў, я шукаў прадмет, які мне яшчэ не прыехаў. Трэба паглядзець. Наконт пакоя Рагакі. Што не так? Прыбраць яго рэчы. І няма каму перадаць яго рэчы ўвогуле. Іх не той, каб шмат. Калі ласка, до 31-го гэта зрабіць. Это літаральна 3 дні. Сёння і займемся тады. Будзе ідеальны дзень для гэтага. Так, што там у нас за прадмет? Вось. Давайте возьмем. Я подушаю магию. И темру. Чакайце-ка. Это будет добрая рэч для Карамару. У Карамару больш маны. Яму больш маны патрэбна. Тады не будем, насамрэч, нічога рабіць за гэтым. Просто пакінем гэты прадмет, які ёсць. А не, ёсць каму аддаць яго. На, вот у Юкары будет лепей, коли мы передадим ей. Где там? Давай, подойдем.
Давайте-ка мы пойдем приберем покой Арагаки. Я только не помню, где он докладно находится. А, вот его покой. Дверь не зачинены нават. Калі вы не ведаеце, што ўвогуле ў кантэксце чаго адбываецца, гэты персанаж загінуў раней падчас змагання ў адну ноч змагання з ценямі. І была цырымонія яго пахавання, ўсё такое. І вось зараз мы вяртаемся ў пакой, якім ён літаральна амаль нічога з сабой не трымаў. Ён вяртаўся ў каманду праз шмат часу, і ён ужо рыхтаваўся да сваёй смерці, бо ён прымаў супрасанты, якія не дазвалялі яго персоне зайсці, проста ляснуцца і забіць яго. Але за гэтых супрасантаў таксама ён скарочваў сваё жыццё. Все, што яго было... гэта яго рэчы, літаральна, якія рэчы мы яму далі. Але шуфлядка ў стале крышачку адчынена. Там ёсць нешта. Там есть лист. Написано: форма прадседателю аб тым, каб вяртацца ў школу. Ён усё ж такі вырашыў вяртацца. Он запоўніў гэтую форму. Дата і прычына пустыя, але ўжо ўсё падпісана. То бок ён вырашыў вяртацца, проста не вырашыў калі. Ну і ўсё ж такі яго, нягледзячы на ўсё, перад яго смерцю мы змаглі яго пераўпоўніць. Пераканаць, у сэнсе. Магчыма забраць малаток? Так, мы забралі яго. Але няма каму аддаць яго. Справа ў тым, што ў нас ніхто не карыстаецца з гэтымі здаравянымі малаткамі, акрамя Арагакі. Sorry for surprising you. I had a feeling someone was in here, so I came to check. Мейцуру, вось эта дзяўчынка, яна вельмі жадала, каб Арагакі, які загінуў, каб ён вяртаўся ў школу. Гэта было яе вельмі вялікае жаданне, бо калісьці яны дамовіліся, што яны разам скончаць гэтую школу. Ён пакінуў, ніяк, забіў на школу увогуле, і яна спрабавала яго пасля таго, як ён далучыўся да каманды, таксама прыцягнуць у школу, каб, скажем так, вяртаць старыя часы. Пераканаць, каб знадымяць капялюш у памяшканні чалавека з велізарным малатком я бы нават не паспрабаваў увогуле. What's that? Это яна дала нам гэтую форму, каб мы перадалі яе Арагакі. Did you find this? I see. He made a habit of not leaving behind any personal belongings. I have no idea when he filled out this form to return to school, or whether he even planned to hand it. Магчыма, ён нават з самага пачатку яе запаўніў. Проста яго нешта стрымлівала. But I think this is proof that he was thinking about the promise we made. Yes. He was so against it, and yet he still left this for us. I should show Akihiko. Or... Actually, maybe I shouldn't. He probably wouldn't approve. Чаму ён? Акіхіка будзе згодна? Ну, у сэнсе, што ён... Чым ён можа быць не згодны Акіхіка, да боксёра, які яго таксама... па тыпу амаль як брат яму. Не сапраўдна, але яны разам раслі ў прытулку. Але якая розніца? Нічога ўжо не змяніць. Let's just keep this between us for now. Ну, што хаваць. I couldn't agree more. Sometimes having so many stubborn teammates gives me a headache. Thanks to you, I was able to understand. Ми, напевно, усі опинімося братиками да сестричками. Нават Карамару. I'll say this on behalf of all three of us. Thank you so much. Here, you take this. It should go to you, since you're the one who got him to open up. Гэта незапоўненая форма яго. Someday, once we leave the storm, then I'll tell Akihiko.
Навошта так доўга чакаць? Яна жадае, калі мы скончым зусім пакінем гэты інтэрнат, то тады яна распавядзе Акіхіка. I'll tell him about his struggle returning to this room to fulfill the promise we made. But he never forgot those days when it was just the three of us. Not even for a moment. Мы можам атрымаць новую персону зараз. Пры магчымасці. Well, Окей. Што-небудзь яшчэ можна тут агледзець? Мне падавалася, тут літаральна нічога ў пакою няма. Не, нічога няма. precisely. Так, і гэта нават нам не прасунула час наперад. Yes. Айгес будзе чытаць новую кніжку на тэму Якудзы. Зараз набярэцца рознага. Будзе у нас робот-кіборг-бандытка. I am going to upgrade my outer appearance. М? First, I will triple the current surface area of my armor plating. After that, I will repaint my body gold. Add a large dragon to my back. Перачытала Якудзы і, карацей, яна плануе змяніць трохі свой корпус. Яна збіраецца дадаць больш пласцін з бранёю, да яе перакрасіць усё ў золата і нахерачыць ззаду сабе на спіне татуху з драконам. That is not true. Once you actually see my upgraded form, I suspect your socks will explode, as they say. Outer appearances carry an influence that is beyond my ability to То calculate. видаю кніжкі. Я б забраніў. The main character of the Начиталася. story also carefully cultivated his image, so everyone would take him seriously. That is why I'm looking into upgrading myself. In order for me to become more dependable, it's necessary I change my appearance. Don't you agree? І мне падаецца, што выгляд гэта не ўсё. Главное, што гэта адносіна. Attitude? So that's what takes priority? Oh, could it be? I apologize. Please forget what I said about upgrading my appearance. It seems I had the completely wrong idea. At one point, the main character of the book says, "Can't have people think I ain't cool." Until then, he'd put so much effort into his attire, yet he goes to raid his rival's territory wearing nothing but a shimekomi. Thanks to you, I finally understand what's most important in life is having a strong heart to stay true to your beliefs. Я не ведаю, як яна робіць гэтыя высновы з таго, што я гавару. Therefore, I will also follow what I believe in. I may not appear Яна to- зрабіла вывад, мы літаральна нічога не сказалі, яна такая, блин, калі перасэнсаваць, то гэта мае глыбокі сэнс, вы ведаеце? Та-та-та-та-та, і карацей далей. Ну, хутчэй за ўсё, галоўнае прытрымлівацца сваіх ідэй, гэта самае галоўнае. Проста з ніадкуль. I will adjust my attitude to reach maximum energy output and to increase my ammo stocks by 50%. Окей. Яна будзе аптымізаваць свае баявыя навыкі. Окей, не праблема, працягвай, For some што б ты не reason, рабіла. I feel like going Вітаю, to станорчик. Tartarus and raising some hell. Shall we conduct a raid? Oh, it's gotten so late. It doesn't seem like we'll be able to go tonight. Ды сходзім мы яшчэ ў Тартар, не бянтэжся. Яшчэ я паспрабую сёння паспець. Так. 5 дзён да поўдня. 10 праз дзень-два. О, вітаю, гэты медбрат. Вітаю, Вілдай, вітаю. Бла-бла-бла, пра магію зноў. Романізм. Фауст Гёте. Джон Ді, Едвард Келлі.
Элифас Леві. Я не ведаю, хто гэтыя ўсе людзі. Блин, ну літаральна на працягу ўсёй гульні самых старажытных ужо по ідэй магіі да сучаснасці амаль дабіраецца 20 стагоддзя зараз. Галоўнае зараз не заснуць. Працягваем. Ці далёка да апошняга боса 5 дзён, але мы яшчэ пойдзем у Тартар, таму у мяне ёсць сумневы, што мы сёння паспеем адразу і Тартар, і боса. Бо босс, хутчэй за ўсё, займе шмат часу. У мяне сёння будзе трошечкі, ну як, не скарочаны стрым, а бліжэй да старога фармату. 2 гадзінкі. 2 гадзінкі, можа яшчэ там 20 хвілін максімум. Ой, по мне трэба будзе скончваць. Ось зараз 5 дзён, і я дзесьці на, можа, дзень 4 до конца, да поўні, 3 можа, я пайду ратаваць людзей. Я ожидаю упэўніцца, што не з'явіцца ў апошні момант чалавек, якога трэба будзе выратаваць адтуль. То бок не патрэбна будзе 2 разы туды хадзіць. Я зараз, можа, нават захаваюся, бо можа так выпасць, што зараз пачнуцца нейкія падзеі, якія не дадуць мне магчымасці садзіць у Тартар. Будзе шкада. Гунпэй? Новая магчымасць можа з'явіцца. Давайте з ім пабавім час. My thumb's getting a little greener every day, don't you think? For an amateur vegetable patch, it's really coming along. All that back-breaking work was worth it. Listen, you hear that? That's the sound of our precious little veggies cheering us on. Мне падаецца, ён занадта яму падабаецца гэты працэс. І ты дастаткова спаў у апошнім часу, не? I'm not tripping out or whatever. What I'm trying to say is that they're growing on me. I mean, I get it. Gardening isn't all just fun and games. It's really cool how well they respond if you take care of them right. It's one of those times where you see the fruits of your labor after lots of slow, steady work. I never followed through on anything, and even I pulled it off. That counts for something, right? I thought I was the one raising them. Maybe they were raising me all along. Wait, did real, actual wisdom just come out of me? Holy crap. Нечаканая мудрасць выйшла з Джунпэя. Па тыпу, ён трошки навучыўся чамусьці, пакуль ён вырошчваў гэтыя раслінкі, і ён такую фразу выдаў па тыпу: выглядае так, быццам бы я вырошчваў іх увесь гэты час, але, магчыма, яны трошки вырошчвалі мяне ў адказ. І ён сам здзівіўся сваёй мудрасці. Wheel of life for our nutritious little veggie babies. Who am I kidding? Our veggie mentors. Well, whatever we do in life, we can't expect to hit a home run on the first swing. We gotta stay on our toes and wait for the perfect chance to strike. And when that time comes, you knock it out of the park. That's how the real sluggers do it. A valuable lesson straight from our vegetable teachers. Цікава, чаму Чидори ўсё яшчэ не з'яўляецца. Разлічваў, што літаральна яна хоць дзесьці павінна была з'явіцца ў гэтай дні, але уся поўня прайшла, а пра Чидори нават не ўзгадалі. Мудрагелістасць, так, гэта яно. Верагоднасць крыта ў яго вельмі падвышаецца за яго характарыстык. Ён можа быць вельмі моцным у фізічным білде. Каб я ведаў гэта раней. Life's a vegetable garden. The Junpei Iori story. Selling books and vegetables? Ooh, we're gonna be rolling in dough. Man, am I a genius or what? Alright, enough dreaming. Let's get a little bit more work done. Далі рослинки. See you later. Так, гэта атрымліваецца у нас 4 дні. Я разлічваю, што, як у папярэдні раз, мяне Элізабет папярэдзіць, што па тыпу сёння апошні дзень, калі ты можаш выратаваць чалавека. Это вось яна, мне падаецца. Ага, больш людзей апынулася ў Тартары. Я ж гаварыў, у гэты раз адзін. Ну, гэта не блага.
Ідэальны момант, каб пайсці іх ратаваць. Okay, let's begin. Я не памятаю гэтага персонажа, гэтую настаўніцу ўвогуле. Then Энзімы, бла-бла-бла. Не, пачакай, была. Гэта біялогія. Які энзім дае бульбачкі прыемную салодкасць, калі мы іх пячэм. Каб я ведаў, давайте падказку. Бета-амілаза. Окей. Мае веды біялогіі не дазваляюць да гэтага ўзроўню сказаць. Перерабляется у цукар-мальт, я не ведаю, называем мальтозой. Окей. Солодкая бульбочка. На 260-70 градусов Цельсия. Окей. Бульбашка фрыстер с носом тартаром. Угу. Імі, на прыкладзе, там салодкая бульба. Я не адразу зразумеў, я прылічыў пра звычайную бульбу, але гаворка шла пра салодкую. Sweet potato, мне падаецца, як гэта. У раслінкі ёсць свая асабістая назва. Так, ну можа, давайте пойдем с Фулкой на этот раз. Сёння ўвечары пойдзем у Тартар. У нас з трыма прыкладна 1,5 гадзінкі. Хутчэй за ўсё мы паспеем людзей выратаваць. Без праблем, Фулка. Што патрэбна рабіць? I promise I'm going to do the best I can. So, can I count on you? Really? Батат, вось, дзякую вялікі. Мне слова Oh, I'm so happy to не hear прыйшло that. ў галаву. Thank you. I just want to thank everyone for helping me find my place in the world. I know I don't seem very reliable, but I want to make myself a useful member of the team. Personally, I don't think so. But thank you. You're always so encouraging. More than anything, though, I want to keep learning. For your sake, too. I'd like to be able to help you with more than just fighting. Окей. Яна жадае яшчэ лепей. Яна жадае быць вельмі карысным для каманды. І гэта вельмі важны для яе момант. You don't think I'm overdoing? І чамусьці ёсць такое меркаванне, што яна недастаткова дапамагае нашай камандзе. Што поўная херня. Таму што літаральна усе астатнія персанажы толькі Кіріджа трошачкі можа быць навігатарам. Толькі адзін персанаж. То бок у нас і то яна будзе горша за Фулку. Ось. Калі для бойкі ў асноўным саставе нам літаральна можна ў нас колькі персанажаў. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 яны ўсе могуць адзін аднаго падмяняць. Не той, каб важна, хто будзе ў пэўны момант. Так, я амаль спяшаўся. Зараз захаваемся і пойдзем у Тартар. Я ўжо збіраўся час бавіць. 4 дні, так? Амаль нічога. І ўсе гатовыя ўсе. План такі, заходзім у Тартар, хапаем людзей, яшчэ завернем у дзверы манат, якія мы ў папярэдні раз праігнаравалі. Пройдзем іх і ўсё на гэтым. Будзем выходзіць з яго. Будзем глядзець, колькі у нас па часу яшчэ будзе, але як звычайным хутчэй за ўсё ён зацягнецца.
Угу, новые картки. Это добра. Ці варта мне зараз аб'ядноўваць персоны? Мой узровень усё яшчэ дзесьці як он, 49, так? 50. Ну, прыкладна одна і тая ж халера. Значна нічога не палепшым. Яшчэ раз пераправеру. Персоны нашыя 46, 48, 45, 50 ёсць. 42, 48. Ну, нормально. Толькі перад гэтым яшчэ я запишу, зарэгіструю, калі я кагосьці забыў зарэгістраваць дагэтуль. Чай ўсё такой праблемы не будзе, але ж пераправерым. Marvelous. Я вось нават не ведаю, ці сапраўды смак тартара падобны на крупнага соуса. Я каштаваў толькі крамовы тартар, да мне заўсёды здалося вельмі падобным. Я не той, каб спецыяліст па тартару. How may Скажу. I assist you? Калі не гаварыць пра тартар, які ў гульне. Тартар Registering, I see. увогуле. Is Каб вы разумелі мае веды, я нават не туды націск Very ставлю. well. We look forward. Я не спецыяліст. Навошта такі стрімер патрэбны, так? Oh, yes. Сёння невядомы чалавек зайшоў. Угу. На 128 паверсе. Што? Што там? Што там на 128 паверсе? 128 гэта тут. Ну давайте пойдем. У нас у гэтым рэгіёне знаходзяцца 3 чалавекі зараз. Пойдем са 126, бо Элізабет сказала, што там на 128 нехта з наш знаёмы знаходзіцца. Яшчэ знацца далёка для яе, каб знайсці чалавека. Вядома. You got the initiative. You must be very strong. Ці я ведаю слабасць яго? Так, цемра. You have a skill that can hit a weakness. Я адзіна не падумаў. Трэба было змяніць каманду. Я неяк не разлічыў. Well executed. That was excellent І я leadership. яшчэ одну рэч зразумеў. З-за таго, што ў мяне новы камп'ютар, я магу трошачкі змяніць канфігі. Мне хутчэй вось графіка. Добра. Вертыкальная синхронизация можно включать. Тут нічого не повинно було змінитися. Все, можна покинути. Could some hidden meaning be found in the Is that one Почекайте-ка. of those doors? Дверманат на гэтым узроўні? Это яшчэ 127, так? There's a ship. Трохи дзіўна. It's our chance to go first. Нечакана ў сустрэць дверманат, як калі яна не з'явілася там за нейкіх падзей. Looks like you can't hit any weaknesses. Nicely done, knock one down. I can take over Перейдемо any атаку. orders received. What is optimal? Palladium. Трошки не хапае мне гэтага нашага капялюшніка Арагакі, бо ён літаральна просто разнасіў усе гэтыя паверхі. Вораг дастаткова слабы, можна нават і магчымасцямі не карыстацца, але так падумаць.
Персона, якая у мяне. Давайте возьмем ее. Мне аб'ядноўваем потым. Зараз як? Нам сказалі пра персонажа на 128 паверсе. Keep up the good work. Дзверы манат. Ці варта ўвогуле адчыняць? Я заб'ю насамрэч, я не буду яе адчыняць. Там яшчэ ресурсы спатрэбяцца. То как там было нешта, што нам дакладна патрэбна. Прабіраем 128 паверх, потым ідзем у тэлепорт і паднімаемся можа вышэй. О! Каточак. Гэта той самы каточак, якога мы кармілі. All right, let's continue exploring. Arch has to go first. Two enemies. Так, ворага ў цемра. Well, the enemy lines are broken. Адразу забіраем усе магчымыя персоны, якія мы тут сустрэнем. Будзем потым аб'ядноўваць. Let's do the same thing for our Так, каточак. Дзе ты? Got a little carried away shopping for clothes this month. My wallet is really hurting. Look, А, вось і something каточак. Мы вяртаемся з ім да ўвахода, мне падаецца. What? Yes. Возьмем яго і самі вяртаемся з ім. Welcome back. Так. Каточкам усё ў парадку. Глядзім. Нам невядома дакладна, дзе ў гэтым рэгіёне гэтыя людзі знаходзяцца, але мне ёсць падазрэнне, што яны будуць вышэй за гэты 143 паверх. Чамусьці я так упэўнены. Паспрабуем пайсці са 143 і вышэй. Это наш максімальны паверх. Яна гаворыць, што нехта ўверсе ўсё ж таки знаходзіцца. Правильно я зрабіў. Ёсць двер манат, які вядзе ў калідор манат, скажем так. Я не ведаю, чаму яны так называюцца. Але гэта будзе месца з ускладненнем. Тут будзе некалькі ворагаў, якія будуць значна мацней, чым усё на гэтым паверсе. Памылка зноў. Блин, моя памылка. Давайте скарыстуемся тэлепортам, выйдзем зноў уніз і перабудуем каманду. Наша каманда не падрыхтаваная ўвогуле. Гэта каманда, якую я скончыў у папярэдні раз. Яна не тое, каб зроблена пад такую бойку. КМС патартар, так. Так, прыбіраем усіх. Возьмем Кена малога, хоць у яго нізкі ўзровень. Возьмем Кен у нас маланенькай б'е. Дзеля фізічных атак возьмем Агіс і... Давайте Карамару, насамрэч, вось такую каманду возьмем у гэты раз. Мы раней выкарыстоўвалі капелюшніка замест Кена, але мне падаецца, у іх нармальная синергія будзе ўсё роўна. Навошта ім пасля гэтага яшчэ хорроры глядзець, толькі што замест камедый. Ну, прыкладна так. Але ж розныя хорроры бываюць. Напрыклад, Юкары баіцца прывідаў. Цені не пужаюць, а вось прывіды, капец. You look so dignified right now. Можа, я зараз яшчэ памылку зрабіў тым, што ў Кена хреновая зброя. У мяне ўвогуле зараз у камандзе даволі хреновы ўзровень. Гэта не вельмі патрэбна яму. Вось гэта патрэбна. Няхай гэта будзе. Заранее нейкіх ворагаў. Можа, нешта прапусціў? Можа, тут схавана нешта, што я бягу так? Можа, тут варта нешта правяраць.
Не выглядае. Все вельмі стандартово. Цікаво. Добра, ідем, скроюсь двері далей. А вось і ворог. Поехали. Моцны і моцны. Больш досвіду. All right. Let's go. Вядома, мы не ведаем, якія слабасці ў іх. Пачнем з цемры. Атрута ад іх зараз будзе. Attended. You're poisoned! Keep an eye on your... На ўсіх нават. Што мы можам? Што мы можам? А можам палячыць усіх. Нешта такое, каб вяртаць здароўе. Не здароўе, зняць статуса. Я шукаю зараз. Да нічога такога няма. Толькі гэта каштуе да... Ну, не толькі да халеры. Здымаем сябе статус. Атрута просто бясконцая. А ці ты можаш усёй партыі так вяртаць здароўе? Thank you very much. Вельмі моцны вораг. Я, можа, яго не пацягну нават. It is time. This is my duty. Не б знайсці іх слабасці. Using tactical approach. А, я ж ідыёт. Што я раблю? Аналіз. Пакуль я шукаў бы гэтай слабасці. Так, маланка. Добра. А вы? Лёд. Ну, ўсё вырашана. You dodged it! That's our leader! Лёд. Поехали. Зараз нас проб'є трошечки отрутай, але ми будемо гэтым працягваць карыстацца. Оу, я правы не пра... Ау. Правы па-іншаму працую. Я думаю, лічу, што яны аднолькавыя. Капздец. Повалили Кена. Ну, все, меня так накрыли зараз. Так, а чаму я нешта не зразумеў? У які момант у іх слабасць змянілася? Агонь іх толькі палечыць. Фізічныя атакі ему пофіг. Давайте это. Так. А давайте протягнем. Буду пробивать простое же самое. Оп. И полечуся. Статус дыму. Элска, не забей нас, а? Ага, спрацавала. Атрута на іх спрацавала, гэта ўжо добра. Мы можам палячыцца. Можа, зараз і выцягнем. Усё ж таки, але урону мы да халеры атрымліваем. Кармар, працягвай. Твоя атрута вельмі працуе на іх. Так, яшчэ один персонаж повалили. Ці магу я?
Узяць зараз і маланка ў мяне ёсць. Я ж не скончу гэту атаку такім чынам. Мне трэба лячыцца замест гэтага. I thought it was a Connor. Будем спадзявацца, што зараз гэта не будзе канец. У слабасць трапілі. Добра, заблокаваў. Зараз гэта атрута і даб'ем амаль. Блін, якая гіганцкая ў яго персона ў параўнанні з самим персонажам. Yamada-kun, go in my place. Так, усім вяртаем здароўе. Мы зараз перацягнем. Нешта смешна так выглядае, як малы ляжыць тварам у падлогу. Я нават не заўважыў. Так. Статус я не могу зняць. Мне мана яшчэ шкада. Давайте звычайна атакай, может, спробуем. Ау. Мы перадолеваем. Глядзячы на то, як это ўсё дзіўна дрэнна атрымліваецца, але мы перадолеваем. Толькі я страціў шмат маны на гэту бойку. Карамару, кусь. Давай. Працягваем. У нас атрымліваецца насамрэч. Зараз ён паходзіць і заб'е самога сябе, мне падаецца, не? Атрутай. Блин. Не забіў. Паспрабаваў, але не забіў. I've already scanned this one. Так, лёд у гэтага маланка. Але ён адаб'е яе зноў. Давайте фізічная атака просто. Ён заблокуе. Блин, халера. I've already scanned this one. Трэба дабіць вось гэтую вежу з галоў. Вось, мінус яна. One enemy eliminated. І зараз можа фізічнымі атакамі нейкімі. This one. Альбо льдом. У нас ёсць лёд. Блин, ілюстраваў. Ну, галоўнае, што перацягнулі. Шкада толькі маны. Я набраўся шпіната яшчэ ў сябе з свайго даха у гэтым самым у інтэрнаце. Таму з гэтым шпінатам мы можам даўжэй з гэтым тартары працягнуць. Гэта дакладна нам дапаможа. Ау. That about does it. Перамаглі. Уф. Detected. Вельмі дрэнна перамаглі, я скажу. Здароўе ўсёй партыі вяртаецца поўнасцю. Так, жадаю. I've gained a new power. І новая магчымасць у нашага. Можна вяртацца... Праз магчымасць можна вяртацца да ўваходу ў тартар. Перадзе яшчэ ёсць вораг адзін. Мы будзем да канца ісці, бо нам патрэбна. Зброя для кармару. Хаця яна лепей, чым тое, што ў яго ўжо. Горш. За Invincible атрымлівае яшчэ 100. 200. 400, 300, пробачце. 400. Ты серьезно? Ты вырашила 5000 закинуть, так? Evil Dive яшчэ дадае 1000 на The Invincible. Мне трэба будзе падрыхтаваць Гаррі Поттера, калі што. І на папярэднім кампе ён усталяваны і падрыхтаваны, але на гэтым няма. Трэба будзе яшчэ гэтым заняцца на тыдню. Калі ён пераможа. Роўную лічбу? Дзякуй. Тады без праблем. Я просто не бачу, мне літаральна не вельмі дакладна бачна лічбачкі. Leader. We won't Be able hold to back. scan
Так. Карамару. Починай одразу з отрути своєї. Мені сподобалася отрута. Коли вона спрацює і реально не тримають АЕ, кожен раз, коли вони будуть ходити, вони будуть. Ей, 100? 100 мани? Ви чмурелі, я не скарали 100 мани у мене. Зараз я вам теургію накину. Нате вам. Паскуди. Мені і так не тільки пшмат этой мани, я ще й не забираю. Анализа куртка не будем. Светло? Не спрацавала. Маланка тады. І яшчэ 100 на за Invincible. Дзякуй вяліка. Так, маланку яны блокують. А Темру? Что у вас с Темрой? Не вельмі з Темрой. Треба вже рихтувати Invincible. Так. Але ж, знову ж, ён не тільки б давно вийшов, тому, мені подається, проблем не повинно бути, просто усталювати. Я не ведаю, чому я розрішив, що ветер на їх спрацює. Давайте одного скончим. Так, мы слабости их еще не знайшли. Или это может быть лед? Не, это не лед. Вытягивая ману, просто жесть. Сустрэча з гэтымі высасала ману, якую разлічваў увесь забег выкарыстоўваць. Все, это херня. Херня. Давайте яшчэ раз будем паўтараючуся персону. Я прайшоў, яго праблем не было, а з усталяваннем толькі гугловскі лаунчер даваў памылку першыя разы. Цікаво. Я не гуляў за Invincible, але ж, ну, паглядзім, я яшчэ пакуль што... Я, звычайна, рыхтую першыя 2-3 пазіцыі пры магчымасці таго, што ў нас трапляе у топ. О, яшчэ і 1000 на Darkest Dungeon. Я не памятаю, Darkest Dungeon ўжо быў? Калі быў, то... Я так разумею, гэта гаворка пра першую частку, так? Тут яшчэ ў гэтым калідоры будзе яшчэ трэці босс. А ці выцягнем мы трэцяга босса яшчэ? Мемуары нейкія. На мяне паўзаемадзейнічалі прастора і час. Назву далі тень. Мы даследавалі маніпуляцыі з часам, выкарыстоўваючы гэтую моц. Мой першы праўнук Міцуру прыходзіць мне мне ў галаву. І што здарыцца з Кіріджа груп, калі я памру? І гэта запісы яе дзеда Міцуру, дзяўчынкі, якая ў нашай камандзе. Окей. Яны эксперыментавалі з ценямі дзеля таго, каб зрабіць нейкае перасоўванне па часе, машыну часу. Да. Так, досвід, магчымасці мае. Айкіс, давай ты, палячы. Трэба было прадметамі, я нешта не падумаў. Прадметаў не шкада ў нас шмат іх.
Лячы за прадметамі самае тое, насамрэч. Подозрно месца выглядало. А, вось і тень. Powerful enemy spotted. Давай, Кармаро, херач. There's one enemy. Навошта трымаць сваю пошту ў тартары? Гэты тартар, ён быў у лабараторыі, у якой даследавалі ценяў. Але нешта здарылася 10 гадоў таму, і гэтая лабараторыя выбухнула. Такім чынам тартар і з'явіўся. Блакуе цемру. Можа, святлом праб'е тады. Damage inflicted. Ау! Не халера сабе урон. Кажы, што ты слабы да святла. Херня, не слабы. Okay, can someone check on him? Тэургія ёсць падняць усіх. Моцнае урон ад святла. Ігнаруе рэзісты. Давайте яго тэургію. Now's my chance. I'm catching this. Да халеры ж у яго здароўя. О, я знайшоў слабасць. І гэта фізічная атака. На што я плюс-мінус падрыхтаваны яшчэ камандай. А, гэта была не слабасць, гэта быў крыт. Я пашанцавала проста. Тады навошта дзед трымаць сваю асабістую пошту ў нейкай лабараторыі зла, бо ён галоўны ў гэтай лабараторыі. Яму літаральна гэтая пошта яго там і знаходзіцца. Ён доктор зло. Так. Падняць. I thought it was a Connor. My persona's ready. Будем далей лечыцца. Thank you for your support. What is optimal? Яе дзед кіраваў гэтай лабараторыяй, і вось літаральна ён і кіраваў гэтымі даследаваннямі. Ён жадаў, каб рабіліся надалей. Хутчэй за ўсё ён планаваў неяк захаваць сваю спадчыну, сваю лабараторыю кудысьці далей. Але ў чым яго план, і дакладна, мне невядома. То бок нам вядомы толькі кавалачкі невялічкай інфармацыі, літаральна вось гэтай нататачкі. Так, можам жа прасканаваць, так? Няма слабасцяў. А давай паспрабуем атруціць. Калі пашанцуе. Атрута не наклала. Няма сэнсу. Не, будем прабіваць усё яшчэ. А, блин, я не паглядзеў, што там рэзіст ёсць. Алера. Давайте працягваць біць. Кулі ёсць магчымасць. У нас у галоўнага героя ўжо амаль мана скончылася ўсё. Пайшла тэургія. Айгіс разагналася, яна зараз будзе 3 хады хадзіць самастойна і наносіць урон. Без нашай кіравання ўвогуле. And now, Што у нас тут ёсць? Усіх ворага, давайте працягваць аднаго біць. Хутчэй за ўсё мы заб'ем раней гэтага боса, чым ён нешта нам зробіць. Ён не той, каб бос, гэта не вельмі правільна гаварыць пра яго. Босамі з'яўляюцца велізарныя цені, якія з'яўляюцца ў поўню. А мы же да поўні яшчэ нават не дабраліся. О, можна будзе дадатковую картку падбіраць на тым забеге. Ці можна лічыць, што яны ўсе працуюць на карпорацыю зла, а заробак ім не плацяць?
ну, не плацяць, значыць, яны працуюць, але заробак... Я не ведаю ўвогуле, мы не тое, каб на Кіріджа груп працуем. Ось, вельмі складанае пытанне, бо ўсё яшчэ свой статус у гэтым сусвеце яны до конца не разумеюць. Бюджэт распілоў відавочна, вось, карыстаўся службовымі памяшканнямі, каб захоўваць асабістую пошту, таму ўсё, напэўна, знесціла. Карупцыя? Так. Калі ты робіш карпорацыю зла, то рабі як нармальную карпорацыю, так? А то карумпіраваная карпорацыя зла нічога... Якую звязду смерці, зорку смерці вы збярэцеся пабудаваць, калі у вас карупцыя, правильно? Новая картка мажорнай арканы, вежа. І больш аркан мы можам сабраць за дзень заход у тартар. Можна пакідаць гэты калідор. Ці я даследаваў тут? Так, я ўжо даследаваў. Можна ісці ўверх? Блін, я паспяшаўся. Усё добра, можам тут вяртацца. Я бы зараз замяніў каманду, бо мы амаль усе ў камандзе ўжо нізкага... Зараз новы праход адчыніцца. Начиняецца праход у наступны рэгіён. Не тое, каб рэгіён, хутчэй за ўсё ў другую частку гэтага рэгіёна. Дагэтуль яно заўсёды было два рэгіёны на... Две часткі рэгіёна на адзін рэгіён. Лакацыі, скажем так. Дзве лакацыі на адзін рэгіён. Так, давайте вяртаемся до ўвахода. Тут все роўна ёсць телепорт. І мы зараз нам перабудуем каманду, але зробім гэта літаральна праз хвіліначку. Я зараз до вас вяртаюся. Я вяртаўся. Дыскатэка Швах. Усе хлопцы танчаць, усе дзяўчыны як дрэвы стаяць. Неправда. Яна сядзіць. Так. Што у нас? Ці ёсць месца для новых персон? Дзве персоны я могу яшчэ дазволіць сабе. Давайте зазірну, аб'яднаю дзве персоны, якія атрымаў адсюль. Іх можна зарэгістраваць яшчэ. І аб'яднаем вось гэтую Андербёрд і Ануман. Ага, мы атрымаем нейкую херню. Нідхогар. Хто б ты ні быў. Іў.
Что ты нахрен такое? Ну, давайте об'єднаємо. This persona, yes? What do you wish to inherit? Так, нормально. Отрутить усіх ворогів подобається. Контратака, нехай добре. No new power. Well then. Чужі з лапками, угу. Але знайома назва, я не ведаю чому. Нітхог. Може в нейкіх іншых гульні. Мне падаецца, я дакладна не ведаю гэтай назвы ні адкуль не з міфаў, а адкульсьці з іншай гульні. О, вы глядзіце. Нітхогр. Не, пачакайце, как это ты не скандинавская рэч. Пачакайце-ка. Ты у нас не скандинавская? Так. Монстр, які пожирає карані Ігдрасіля, мирового древа. Так. Скандинавська шваха. Міфологія Нітхёгер — гэта цмок, які грызе корень сусветнага дрэва Ігдрасіль. Так. Я-то думаю, чому мені назва знайомая? Так, і калі What kind of persona? регістраваць патрэбна? do А, you гэта ўсё have? ўжо ўсё зарэгістравана да нас. Choose. Давайте гэтага Ханумана аб'яднаем з гэтым Нітхограм. Атрымаем новага Ізанагі. Ізанагі. Слухайце, чаму выгляд такі знаёмы? Мне падаецца, вось ён быў у пятай персоне таксама. What do you wish to inherit? Ну і халера з ім. Так, Цемру возьмем. Няхай лёд таксама будзе, а сама It тута. appears it will receive a good. Why, this is exciting. Такі isn't сабе it? цмок. Угу. Ізанагі? Не. У мяне неяк перыядамі. Я, карацей, у мяне было... Пакуль школа была дзесьці, і мне было самае цікавае, гэта была егіпецкая міфалогія і грэчаская. Я просто вось па гэтаму заліпаў да халеры. Потым дзесьці ва ўніверсітэце, гадоў на 5, я па скандынаўскай міфалогіі. Пасля гэтага я паспрабаваў дзесьці ў нейкі пэўны момант, я такі, ну што ўжо, трэба збіраць усю калекцыю. Я пачаў трошечки, там глядзець відосы па індыйскай міфалогіі, трошечки падзабіў, не так цікава было. Потом вырашыў пераключыцца на японскую міфалогію. На японскай міфалогіі я зламаўся. Personas come to be. Гэта ж кабздец. Там вельмі спецыфічная міфалогія. То бок, напрыклад, скандынаўскую вы ўзялі і прачыталі гэтай самае там усе зборнікі міфаў гэтыя, якія сабраліся там у 1000 годзе плюс-мінус 200 гадоў, там 3-4 гэтых велізарныя тамы. Ну як, яны не толькі там велізарныя зусім, але гэта хоць штосьці, гэта нейкая сканцэнтраваная рэч. Грэчаскія міфы таксама вы можете зараз лёгка знайсці сканцэнтраваныя нейкія кнігі, якіх вы можете да халеры гэтых міфаў прачытаць. З японскай міфалогіяй гэта ж жэсць. У кожнага рэгіёну у вас літаральна адно і тая ж істота называецца ў кожным рэгіёне Японіі па-рознаму, і няма пра іх распавядаць розныя гісторыі. Гэта літаральна, вось калі б у вас была магчымасць у 800 годзе збіраць міфы Скандынавіі, то вось прыкладна так бы гэта выглядала. У слоўнік пра грэчаскія міфы, астатнія веды на 80% у мяне з фэнтэзі. Я разумею, пра што ты. Так, я каманду не змяніў усё яшчэ. Каманда. У нас паскончылася мана, таму я не буду разбірацца з гэтай манай, я просто возьму і збяру новую каманду. Пойдзе Юкара абавязкова Міцуру. І я возьму ў гэты раз з сабой Джунпея. А Кіхіка я замяню, калі будзе неабходнасць. Што ў нас яшчэ? Ману трэба вяртаць на галоўнаму герою, у яго яна амаль скончылася. Мана. Возьмем трошечки піната гэтага міні. Вось гэта больш моцна. Нашаму галоўнаму герою мана вельмі патрэбна, таму мы набіраемся як мага больш. Добра, пайшлі. Репорт. Ну так, не только
Вертаемся на 144 поверх и идем далей. Игнорую мифологию пингвинов Антарктиды. Не, я поважаю... Oh, hello. 145 поверх. І канца яшчэ і краю не бачна, але я адчуваю моцную прысутнасць. Дзесьці наперадзе перад намі. Нам спатрэбіцца некаторы час, каб тут дабрацца. І вось яе новая магчымасць, можна вяртацца да ўваходу да самага пачатку тартару. There's no room for carelessness. Stay alert. It's a treasure chest. It's our chance to go Ви што такое ўвогуле? You can take them. Вочки просто. Вот, спробуем на іх святло. Нешта мне подсказывае, так, я трапіў. Я паглядзеў іх магчымасць была звязана з цемрай, і я подумаў, што святло... Воу! We're all out of town. Вы паглядзіце, гэта насамрэч цэлы твар, які не было бачна, пакуль я не атакаваў. Адразу атрымаем усю тэургію, не, возьмем досведу. І... не, можна тэургію ўжо тады? Я забыўся, я атрымаў сабе зараз вельмі крутую картку, з ёй можна будзе пасля кожнага шафл-тайма, калі я магу абіраць карткі. Я беру па 2 замест адной. Shift boost. Attack up to 10% until the end of turn when on the receiving end of a shift. Што такое shift? Калі перадаеш атаку. Ага. Тады патрэбна пазбаўляцца ад нейкай магчымасці яго, бо навошта яму? Вось гэта можна. Бэш. Яе прыбраць. Гіганцкі кулак на адзін на аднаго ворага. Давайте пазбавімся ад гэтай. Nailed it. Nice going, Junpei. У Джунпея падвышаная верагоднасць крыта зараз з-за таго, што характарыстыку яго развілі. І ёсць верагоднасць, што ён будзе вельмі моцным персонажам для лейтгейма. Я толькі з-за таго, што я забіваў літаральна яго падмацоўваць, гэтага хутчэй за ўсё не адбудзецца. Pay attention next time. I'm still setting up. It'll take a little more time. Вы гэта, не смейцеся над пінгвінамі. Яны ж даведаюцца. Вы ведалі пра тое, што ёсць загабар пінгвінаў? Нам усім кабзда. Я б лепей не жартаваў. Калі новыя майстры нашай пінгвіні прыйдуць, я скажу, што я вас не ведаю. Якая цікавая персона. Так, а тут максимальное здоровье, досвід. Nailed it. Nice going, Junpei. We found the stairs. Let's go. Мы тебе подписаны, не открутишься. Блин. Все, я ў небяспецы. Гэта... It's a treasure chest. Блин, это ж гэта малая. Это яна апынулася ў тартары. Тут наш social link знаходзіцца. Дзяўчынка, якая збегла да бацькоў. Я думаў, чаму яна не з'яўлялася. Detecting a surge of power. Так, это танк. Чым тебе таким прабіць? Давайте святлом. I'm ready. I'll show you. Яшчэ 1013 Stars of Darkness. Так не ведаю, гэта другая частка Стыкса. У нас ёсць праходжанне першай часткі. Можа, яшчэ захавалася у запісах на Твічы, але бы я лепей ратаваў за тое, каб вы пайшлі і паглядзелі на Ютубе. Там ёсць архіў усіх стрымоў. Прэміяльны? На ім не напісана. Here, G. Так, Оракул. Think I can use it now.
скарыстаемся магчымасцямі аракула. Hear me. Яна падмацуе нас. Воу, новая магчымасць выглядае як... Ух. Так, Джунпэй, у тебя есть новая магчымасць. Моцныя фізічныя атакі у тебя. Яшчэ высокая вераваных карта. Ну, зразумела, танк не дасяжны да фізічных атак, на што я разлічыў. Should I scan on this enemy? Такой што слабасцяў не бачна. Я не жадаю зараз вельмі карыстацца аналізам, бо... О, а можа варта, бо у мяне там амаль вынеслі персонажа з адной атакі. Давайте праскануем ужо. Okay. Маланка. Увесь гэты час это была маланка. Ау, навошта я гэта зрабіў? I have to do this. Так, атрута. А ці спрацуе на яго атрута? Хутчэй за ўсё не, але трэба паспрабаваць. Міфалагічны танк. Ён, блин, Didn't work? фігачыць, дай бажа. Can't stop me now. Чым тебе магчыма? Джунпэй увогуле яму нічога зрабіць не можа. Літаральна просто Ай, просто заблакую. Джунпэй, блакуй. You can hit a weak Маланка. Вось гэта. Нарэшце. Іржа трэба. Каб он такі элемент быў. Вот, цудоўненька. Ау, яе просто з поўнага здароўя прыбілі, каб вы разумелі. Толькі што, просто з поўнага здароўя. I've already scanned this one. Ау. I'll hit them where it hurts. Мне падаецца, не вытрымаю я паўнавартаснай бойкі. Give him І Джунпэй не можа нічога яму зрабіць. Блін. А не, вось ёсць у яго магчымасць адна, якая будзе прабіваць. Хоць трошкі прабіваць. Зараз на выбар. Альбо падымаць нашу дзяўчынку, альбо прабіваць You have a skill that can маланкай. help with this. Бо ён у нас галоўны персонаж адзін, хто можа прабіць яму маналанкай. А это просто па трошечки больш моцны вораг на паверсе. Eureka-senpai. Заманалкаў, так, амаль. What's the plan here? Яшчэ пару разоў і атрымаецца ўсё. what's next? Давай, Джунпэй, калі ласка. Зрабі што-небудзь. Што ты жадаў? Удар гэтага танка поўную ўсю зарплату спускае на ўласны аккаунт. Я не здзіўлюся. Такія ваншоты. Нарэшце. Так, максімальнае здароўе. Вось гэта. My persona has a new power. Новая магчымасць у персоны. У аднаго ворага така. Добра, возьмем. Doing pretty well. Так, зараз галоўна, каб нас не з'елі, пакуль мы зараз здароўе сабе вяртаць будзем. Энергія. Пачакаць, што там за прадмет такі? Бо калі ён будзе на вяртанне як не энергія, а маны. Не, яна максімальны запас здароўя падвышае. Такое сабе. Не тое, што разлічваў. Трошки рэгенерацыі. Не, пакінем як ёсць. Усё гэта мне не патрэбна. Таксама. Можа Джунпэя апрануць нешта. Давайте вось так, Джунпэю. Новае. Гэта таксама нам не тое, каб нешта вырашае.
Ці гуляў я у якусь гульню серыі Йокалелі? Мне падаецца, не. Давай я хуценька праверу, каб я не склусіў. Хуценька загуглю. Йокалеле. Не гуляў. Я дакладна ведаю, што не. Мне падаецца, яны базава у PlayStation 5, PlayStation выходзілі, так? Мне падаецца, яны адтуль. Я чомусь сказаў PlayStation 5, але просто на PlayStation в основном выходзілі. Ось часткі, не? Это іх асноўная платформа. Бо я не упомнены, што яны ёсць на камп'ютарах. Зараз з прадметамі вяртаем здароўе сабе. Ёсць, я гуляў. Добра, я тады я прапусціў. У мяне звычайна, калі я не чуў штосьці пра гульню, у мяне з'явілася... Моя першая PlayStation была 4-я, каб вы разумелі. І калі нейкія серыі гульняў я мог прапусціць просто таму, што іх не было на кампе, альбо яны былі зусім не папулярны. Тады закидывай. О, у мяне нешта гук разваліўся. На гэта, вось канкрэтна зараз разваліўся гук. 2500 на Йокалеле. Дзякую вялікі. Цікава, калі гэта ўсё ж такі праблема не ў... Я не ведаю, чым можа быць прычына, што гук ідзе не туды. Ну, ён неяк па тыпу такой, з перарывамі, але на новым кампе гэта дакладна не з-за таго, што ён слабы. Што ў гэтым я ўпэўнены. Ён лечыцца ад ветра. Добра, давайте фізічнымі атакамі. Мо за тое, што некалькі крыніц гуку, таксама не павінна быць праблемы, я так разумею. Бо дагэтуль жа на папярэднім кампе такога ні разу не здаралася. Так, даследуем. Мы ўсё яшчэ... Вось. Дзяўчыначка, так, я трошки забыўся ўжо, што гэта на гэтым паверсе. Так, вяртаем яе да ўваходу. З ёй вяртаемся самастойна. Што ў нас атрымліваецца? У нас... Зноў, што такое? Чаму? Ці ўсё нармальна на стрыме? Ці вы чуеце ўсё ў парадку? Ці не разваліваецца гук? Бо калі так, гэта будзе непрыемна. Дзіўна. Трэскае гук. Але трэскае гук толькі ад алёрца, альбо яшчэ чагосьці? Я не разумею просто. Я чую, што алёрц разваліваецца. Толькі паведамленне. Дзіўна. Нам ўсё яшчэ выратаваць. Мне піша, што мне трэба выратаваць яшчэ 2 людзей. Зараз проста прыбяжымся гэтую лакацыю. Будзем шукаць людзей далей. Я дайшла на 5 хвілін, што вы за новую гульню прыдумалі. Лепей пытаць у Цмока. Наконт Йокалелі, якая канкрэтна частка? Бо я не ўпэўнены, як яны называюцца, у іх якая нумерацыя існуе. Можа, яны проста там па назвам дадатковым неяк адрозніваюцца. Зноў не ведаем, чым біць. Тады давайте, як звычайна, пачнем з святла. Зноўка японшчына не ўпэўнена. Выглядае не вельмі японшчына, але я не здзіўлюся, што гэта чыста японская гульня. Я літаральна толькі зараз скріншоты першыя паглядзеў.
Ага, яны моцныя, у іх моцная атака льдом. Хутчэй за ўсё будзем мець сэнс атакаваць агнём. Джунпэй нам у гэтым дапаможа. Наконт японшчыны, адзінае, што я, можа, у бліжэйшым часам бы не гуляў паса персоны, гэта я бы прыпыніўся на на JRPG. Бо персона такая здаравенная, гэта нармальна, ў прынцыпе. Пагуляў дастаткова JRPG, і ўжо некаторы час проста не хочацца ў іх гуляць. О, знайшлі, маланка. Є дзяўчаткі, першая 3D-платформеры, другая 2D-платформеры. Бяры любую, але, мабыць, лепш пачаць з першай. Добра, зразумеў. Нагарае. І яшчэ можам узяць сабе досвід. Зноў жа трэба прадметамі карыстацца, каб здароўе сабе вяртаць. Яна не перастала каментаваць, як далёка мы да наступнага чалавека. Гэта не дапамагае. Лепей, каб яна гаварыла. There's a powerful enemy ahead. Зноў танкі. Панеслася. Маланка. Адразу. Дзе там? Так, тут яна будзе адбіваць гэта. Давайте. Дом. Зараз можна быць гэту гульню ў стыме на знижках, але мне паказвае, што засталося 10 хвілін. Доўга мяне не было ў стыме. Тайка. Дай мне 10. Я пагляджу, я хоць колькі яна каштуе. Юкалеле. Юкалеле. Мне падабаецца гэты кошт. У яе ёсць яшчэ нейкі дадатак. Дадатак 10 хвілін, так? Літаральна 11 хвілін мне паказвае. Поўны бандл? Не, халеры ён там? Не, гэта не тое. Это ўсе? Не, гэта DLC-шкі... А чаму мне нешта паказала, калі я шукаў? Ну, добра. Мне падабаецца кошт. На 900% зніжка самае тое. Не буду наконт гэтага бянтэжыцца. Ты вельмі ўдала сказаў. Усё? Набыта. Не набыта, выбачце. Яшчэ не. Усё, вырашана. Ты працуеш на Platonic Games. Ён настолькі добра працуе, што яна ўжо спампавалася, каб змелі. Амаль, не, гэта быў саундтрэк. Чаму саундтрэк устраваўся? Я ж тое націснуў, спадзяюся, той зараз. Не, ўсё нармальна, ён там поўным наборам пампуе. Добра. Маланка. Ау, у разі страпіл. А вось зараз усталявалася юкалеле. Так што, калі што, яна ўжо гатовая. Так. Добра, Джунпэй. Джунпэй сказана, што яго палепшана зараз верагоднасць крыта, але зусім не выглядае так. Па выгляду ён не мае ніколькі крыта. Ён яшчэ ні разу не крытануў то за ўвесь час.
Згодна, Цмок. Час ад часу так, гэта тое, што патрэбна. I'm ready. I'll show you. Так, у мяне тут хоць как давайте зараз паспрабуем, як у папярэдні раз паспрабуем пачуць, ці будзе чуйна ў мікрафона, як мурчыць моя кошка. Дайце. На жаль, не чуйна. Хутчэй за ўсё фільтр спрацоўваць, бо мурчыць яна зараз як трактар. Зараз яшчэ адна спроба. Каб вы разумелі, яна мурчыць літаральна ў мікрафон, але чамусьці не чуйна. Не спрацоўвае. Я зараз не разумею, што я раблю. Не працуе. Блин. Я спрабаваў. Это благі фільтр. Ну, ён вас ратуе ад, напрыклад, сірэны, якая на вуліцы спрацавала, там машына праехала, альбо яшчэ што-небудзь, якое нейкі грукат будзе. Вы усяго гэтага вы пазбаўлены, так што вельмі неблагі фільтр. Так, мы... Фізічная атака будем працягваць прабіваць. Першы крыт за доўгі час, і той не ад Джунпэя. Джунпэй, што ты робіш увесь гэты час? О, першы крыт, калі ён дабіваў ворага. Дзякуй вялікі, Джунпэй. Дакладна той момант, калі мне гэта было патрэбна. Давай, паглядзі наперад. Йдемо на наступний поверх. На гэтым паверсе яна ўжо агледзела ўсё. Не ўсё яна агледзела, яна вельмі дрэнна яго агледзела. На юкалеле яшчэ 9500. Добра. О, вітаю, на гонары, гонар, гэта апошняя нават складана, з аднім захаваннем. Тень, адчапіся. Іди сюди. Зараз без стрижка не... Я не ведаю, неяк вельмі дзіўна. Я дакладна не ўпэўнены, у чым праблема. Так, думал, на последней бойце капцы пришли, на тоненького вытягнула, малайчина. Это вельмі круто. У меня есть жадание зрабіць... Я жадаю спочатку пройти самостойно... Спочатку пройти Baldur's Gate 3, може зладзіць стрым нейкі, може некалькі, може невялічкую серію стрымаў по Baldur's Gate 3. Файная гульня, і ее жаданне вось паспрабаваць нават гонар, і неяк брутальна па тыпу паспрабаваць гонар, калі да яго не падрыхтаваны, паспрабаваць, я жадаю пашыраную партыю, то бок, ну, каб бачыць усіх персонажей. Мне шкада, што партыя абмежаваная, яна даволі маленькая ўсё ж такі. Вось, у маім бягучым праходжанні там зараз два персонажы па тыпу панаваныя гульнёй, то бок належаць гульцам. І за гэтага мы не чуем гісторыі аднаго з персонажаў. Мы літаральна толькі двух персонажаў рэакцыі чуем за ўвесь час. Не хапае. Невялічкая серія нападобу невялічкай серыі стрымаў по персоне. Я разлічваў, што серыю што персону я буду праходзіць ад пачатку да канца, гэта было нават не пытаннем. Я ведаў ад пачатку. На гонар варта ісці толькі калі ведаеш, што рабіць. А я жадаю паспрабаваць прайсці і зафейліць. Вось такое ў мяне жаданне ёсць. По типу гонар, я ж до конца не ведаю гульні, я ведаю сюжет, то бок я не пашкадую, што я нешта прапусціў, бо мы зараз вельмі дакладна праходзім дасканала. Вось. І я ведаю сістэму ДНД, таму мне падаецца, у мяне не будзе праблемы, скажем так, балансаваць свае магчымасці. Я бы нават з нейкім прыдрукаватым білдом пайшоў туды. Вось.
Perfect. Just what we hoped for. Pay attention next time. Так, мы уже наклали статусы на усіх їх. Где там Маланка? Не, по усіх Маланку. Ёсть. І святло на гэтага. It'll take a little more time. Таким чынам мы усіх накрыем. Бардам прайшла. Чаму не? Я не разумею, чаму не ведаю, неяк толькі пасля трэцяга Baldur's Gate з'яўлення нейкія пабачыў нейкую незадаволенасць у інтэрнетах гэтых вашых бардам. Я не ведаю чаму. Я ўсё яшчэ не разумею до конца чаму. Таму што ашмурэнны клас ідэальны для таго нават якраз такі для тых людзей, якія жадаюць пабачыць максімальна дыялогаў і падамаўляцца з іншымі. Ідэальны клас, бо ўсе ён не у бойцы, ён так, ён зразумела мае просто не такое сабе значэнне, але у размовах, у взаемадзеяннях з сусветам, спецыялізацыя на шматлікіх так самых магчымасцях, гэта круто. The analysis. Я так кажу, там Астарану дасталася, так? Уся ўвага. Астара на чмурена. Так, мы амаль вынеслі іх усіх. А чаму мы не пачалі? Гульня атака не адбылася, таму што вось гэта ўсё яшчэ нармальна сябе чуваю. Я не веду слабасцяў. Давайте святлом. Можа даб'емся? Мне падабаецца бард, але гуляць за гэты клас з кайфам толькі ў БГ3 атрымаўся. Чаму так? У старых гульнях прасцей было замага. Ты пра старыя гульні, я вас зразумеў. Я неяк сканцэнтраваўся на настолках. Таму што у мяне шчыра не атрымліваецца параўноўваць трэці Baldur's Gate з папярэднім Baldur's Gate. Я не адчуваю, што гэта гульня мае нейкае далучэнне да... Мне літаральна першае, што аб чым я думаю, калі гаворка пра Baldur's Gate 3 ідзе, гэта пра проста 5-е выданне D&D. Так, слабыя да Маланкі. Гэта невядома да чаго. Давайте Маланочка косім. Так. Калі што, я да Менска яшчэ не дабраўся. На тых я не ведаю, мне цемра патрэбна. Давайте я пераключыцца змагу зараз. Так, змагу. Давайте паспрабуем на ўсіх іх цемраў. Разьма не давала ніякіх бонусаў. Так, яны ўвогуле зрабілі увогуле па сістэме D&D персонажы, якія залежалі ад харызмы, сталі вартыя толькі літаральна ў 4-5 выданні і больш нават у 5, чым у 4. Жахера, у першых гульнях яна мяне вар'явала тут клёвая. Я яе пропускаў. Літаральна мне яна ніколі не была цікавай, таму ніякай рэакцыі на Жахеру няма. Я не разумею гэтага персонажа до конца. Не, яна крутая ў БГ3, я маю на увазе, што я пропускаў яе ў першых двух. Вось, гэта я меў на увазе. Я не той выкарыстаў, я разлічыў, што я так па ўсіх будзе. Вядома, ты заб'еш яго. Гэта разлічна боссаў вынасіць. Блін, увогуле не трапляю. Чым магчыма цябе прабіць? Усё яшчэ не ведаем, так? Какая-нибудь фізічная атака па ўсіх, пажаданна. У трэцім акце ёсць яшчэ знаёмца. Окей. Калі іх узгадаю. Я не памятаю... я не праходзіў другі Baldur's Gate, я праходзіў першы Baldur's Gate, і тое не поўнасцю. Наколькі памятаю. Мне спадабалася... Памятаю, што спадабалася. Можа, я праходзіў, можа, у мяне было поўнае праходжанне, я проста яго не памятаю. Поўная атака, давайте возьмем гэтую картку. І вось гэту яшчэ.
Там есть новая персона. All right, let's be on our way. То бок я не гатовы зараз праходзіць першы Baldur's Gate, напрыклад, але гэта можа быць тэмай для у пэўны момант для стрымоў. Можа, неблагая ідэя. Я просто не гатовы зараз пасля Planescape Torment я трошечки падстаміўся перакладаць гульню. Ну, займацца перакладам на стрыме. Такім глыбокім, як патрэбна для Planescape. Толькі калі... Ага. А ці ведаў ты смог дагэтуль пра Neverwinter і серыі там, вось гэта Neverwinter Nights, там яшчэ нейкая серыя была, забыўся. Так, на гэтак маланку. Оп, точку прызямліўся. Я не ведаю, ці вам голосна гэта было ці не, бо яна літаральна скокнула на стол мне з шафы. Это было даволі высока і даволі голосна. Апошнія разы я праходзіла адным модам, як адну гісторыю. Так, і я ў гэтую версію гуляў. Не, гэта была моя спроба прайсці поўнасцю абедзве частцы. Я ўзяў вось гэты мод, які адразу бярэ і аб'ядноўваў першую і другую частку. Здаецца, што адзіная падобная гульня, якая трапіла мне, гэта Draken Song The Dark Eye. Окей. Цікава. Бо, ведаеце, вось, ну, па тыпу нулявых, у пачатку дзесятых яшчэ, неяк так адбывалася, што вы маглі проста прапусціць цэлую серыю, не таму, што па тыпу хрэновая серыя, а таму, што, ну, вашы сябры ў яе не гулялі, вось усё. У 90-е тое ж самае, то што ўсё звязана з пашырэннем інтэрнэту, мне так падаецца. Блин, яшчэ адзін ахоўнік паверха, але мы не бачым усё яшчэ чалавека, якога трэба выратаваць. Дзесьці на больш высокім паверсе. Але яна адчувае ўжо чалавека. Гэта добрая прыкмета. Ведаеце, што мы будзем рабіць? Мы возьмем зараз, пераможам гэтага ахоўніка паверха, і на гэтым на сёння скончым. У наступны раз мы будзем прабіваць далей па паверхах і шукаць людзей, бо у нас усё яшчэ два чалавекі. Адзін чалавек не выратаваны. Не, альбо два чалавекі яшчэ не выратаваны. І толькі пасля гэтага мы зможам прабіцца да боса, бо мы сёння дакладна не паспяваем. Даволі доўга ідзе. У мяне ляжыць дыскі з БГ Icewind Dale Neverwinter'амі. Icewind Dale я не гуляў, насамрэч. Я толькі бачыў скріншоты. Калі ён быў актуальны, у мяне нават і блізка ком такое бы не пацягнуў. У мяне даволі доўгі час была такая сітуацыя, што ў мяне былі мой камп'ютар быў, ну, па тыпу, можна было 3-4 гады проста прапусціць, і я потым навёрстваваў іх, бо проста не дазваляў камп'ютар дагэтуль. 2500 яшчэ на Йока-Лейле. Йока-Лейле. Так, мы не ведаем нічога пра гэтых ворагаў, што звычайна. Маланкі. Хутчэй у гульнях, які пачынаюцца з буйнай табліцы лічбаў, трохі высокі парог уваходу. Ёсць такое. Я разумею, аб чым ты. Адкуль смоўкі столькі балаў? Ён проста іх ніколі не выкарыстоўваў? Здаецца, што распрацоўшчыкі рабілі адсылку на укулеле. Можа быць. Паглядзім. Ёсць толькі адзін варыянт праверыць. Запусціць гульню. Більбе на яго няма. Я ўпэўнены, што ёсць людзі, якія проста глядзяць. Звяртаюся да вас усім людзям у чаціку, бо я бачу даволі шмат гледачоў у нас. Я ўпэўнены, у вас ёсць штосьці, на што вы жадалі бы закінуць свае балы, і калі у вас ёсць жаданне пабачыць сваю гульню, якая вам падабаецца, то у вас ёсць магчымасць галасаваць за балы канала. Это можна зрабіць літаральна пад чатам, там, дзе вы можете адсылаць паведамленне, знізу знаходзіцца такой сімвал, як кола такое невялічкае. Я збіраюся ім назву даць нармальную якую-небудзь. Зараз яны проста называюцца
пункты канала просто. И за их вы можете просто закидывать на узнагороды. Узнагорода называется «Ожидаю гулять». Нет, почекайте-ка. Зараз. Хочу гулять? Будем гулять у гэта. Вось. Будем гулять у гэта. Вашай бала каналу, калі вы уведзеце, калі будзе браць узнагороду, вы можете увесці назву гульні, якую вы ждаеце прасунуць. І калі яна пераможа на апынецца на першым месцы, то мы будем гуляць у гэтую гульню, у нас будзе стрым па гэтай гульне ў пятніцу. Так. I'm still setting up. Яны цэнтральная вежа лечыцца літаральна амаль ўсяго, а бакавыя толькі часткова. Давайте, можа, сканаваць яшчэ не атрымаецца. What's the plan? Джунпэй, ці ёсць атака па ўсіх? Так, дзякую. I screwed that up. Indi-kun, are you alright? Keep an eye on your health. Так, і зараз мы палечым усіх, бо Джунпэй на вельмі нізкім узроўні здароўя. Shall I move to strike? Зараз няма сэнсу карыстацца. Так, няма жа? Няма. Trick. А, яна нават не трапіла тады. Давайте паспрабуем яшчэ раз льдом у цэнтральную вежу гэтую з галоў. Мы нават замарозілі ворага ў цэнтры. Wind isn't good on this one. You'll have to try something else. Давайте паспрабуем фізічнай атакай. Малайчына. Прыт. That's it. Enemy downed. Should I scan on this? Ці варта? Я пераключуся на Джунпэя. Джунпэй, калі ласка, тавургію Джунпэй. Не тое, каб часта ёй карыстаешся. Зараз самы момант. Try harder. Junpei-kun's down. Someone cover for him. I'm just getting started. Так, Джунпэй, не падай. Тримайся. Strike back. А, Can't stop. давайте паспрабуем агнём па ўсім. Хоць штосьці можа знойдзем. Не трапіў ні ва што. Дзякуй, Джунпэй. Святло? Зноў не тое. Electricity is useless here. Вітаю, Камаз. Нам 1000 адпраўляецца на Гаррі Поттера. О, The Invincible у нас увогуле на першым месцы, я неяк не заўважыў. Я не зразумеў, што вы тады мелі на ўвазе, што ён літаральна на самым першым месцы. Канфуз на ўсіх ворагаў паспрабуем накласці. Have no effect? На двух наклалі, і толькі вежа зблакавала поўнасцю. Now's the time. Яшчэ я труту. Калі гэта атрымаецца, то бойка стане значна прасцей. Яны блакуюць ім без розніцы. What's the plan? Зноў огненную атаку па ўсім. Ёсць высокая верагоднасць, што не траплю. Трапіў. Але гэта не слабасць. На жаль, на жаль. Should I scan on this enemy? Што я яшчэ не паспрабаваў на іх. Давайте просто палечымся ў нашым ходзе. Оу, гэта не ўсіх палечыць, гэта аднаго палечыць. Алера. What's the plan here? Ну давайте тады забіваць вежу. На ёй сканцэнтруемся зараз усе нашы атакі. Кагосьці трэба скончваць з ворагам дакладна. What next? Да ветра яна без розніцы ўвогуле. Можа, калі пашанцуе, галоўны персонаж знойдзе слабасць у цемры. Ау, Джунпэя павалілі. Junpei-kun's down. Someone cover for him. І зараз яго заб'юць. Алера. Junpei-kun's out of the fight.
Неужо мяне так тупо заб'юць? Блін. Не, трэба паспрабаваць Эмру. Трэба паспрабаваць па ўсім. Знайшлі слабасць, нарэшце. Але гэта не тая слабасць, якую я шукаў. Should I scan on this enemy? Так, гэтыя слабыя ўсё ж такі. Давайте перададзім атаку Юкары. Яна падлечыць усіх. The enemy's trying to do this. Heal now while you still can. Much obliged. Угу. Шмат здоров'я верталі. Should I scan on this enemy? Працягваем біць. У вежу і не трапляем. What next? Яна можа падняць яшчэ нашага Джунпэя. Будзе больш персонажаў, якія могуць нешта рабіць. Gonna still get some fight in me. Слабасць Джунпэя нас забівае зараз. Тое, што ён слабы да ветра, гэта самая галоўная праблема зараз. Can't break me. Can't stop now. Давай паспрабуем фізічную атаку па ўсім. О, ён нават крыт зробіць. Гэта тое, што было патрэбна. О, нават тут дваіх. Нарэшце Джунпэй карысны стаў. Перадаць я не магу. Добра. Are you alright? Keep an eye on your health. The enemy. Агульная атака. All enemies defeated. Good work Oh. out there. Нормально, нам так высадзіла ў рэсурсаў. Выпадковая карысць. Так, я ўжо такі, з карысным увогуле ўзяў яго. Але трэба разумець, ён на 10 узроўняў ніжэй, чым астатнія. Ён літаральна далёка. Oh, hello. У Юкары невялічкія мазолі пасае ўсё і стрэльбы з лука. Так, я зберу зараз узнагароды і выйду да ўвахода. Мы працягнем наш паход у Тартар у наступны раз, бо мы не вытрымаем, ну, зараз у мяне ўжо трэба скончваць, у мяне ўжо часу не засталося. У наступны раз у персоне, то бок у сераду, мы паспрабуем выратаваць далей гэтых двух чалавек, які ўсё яшчэ тут засталіся. Мы выратавалі двух. Аднаго каточка і аднаго чалавека, якога трэба было выратаваць. І у наступны раз у нас будзе поўня, бо 4 дні засталося да яе. І гэта значыць, што у нас будзе апошні з босаў у гульне. Так, ці я павінен нешта? Good day. Не, дзякую вялікі. Very Будь well. тут. Давайте-ка я захаваюся. Трэба будзе яшчэ перафармаваць каманду, бо ўжо трошачкі гэтая каманда стамілася. Можа, нешта прыдумаем. Добра, а я зараз пагляджу, хто у нас чым займаецца. І перадам вас далей. О. Бачу. Так. Бачу. Шагрэль зараз гуляе у Сталкера, Clear Sky. І насамрэч я больш нікога не бачу. Давайте я хутенька зазірну на YouTube.
На Ютубе таксама я нікога не бачу. Добра, тады я вас перадам Даша Граэля. І пабачымся заўтра, бо заўтра у нас Dawn Dark. І там мы даволі займаемся ратаваннем людзей, якія таксама ратаваннем людзей. І у нас трэба мы падрыхтоўваемся да моцнай завеі, якая будзе праз некаторы час. Добра, добрага вам вечара. Пабачымся заўтра.